Лабараторная работа нумар 1. Вызначэнне абсалютнай і адноснай хібнасцей прамых вымярэнняў. Абсталяванне. Штатыў са стрыжнем, металічны шарык на нітцы, секундамер, трохвугольнік. Да стрыжня штатыва прымацавана нітка з шарыкам. Даўжыня ніткі 1 метр. Адводзім шарык у бок так, каб нітка склала з вертыкаллю вугал 30 градусаў. Пункт А. Адпускаем шарык і адначасова націскаем на кнопку секундамера. Вымяраем мінімальны прамежак часу, праз які шарык зноў апынаецца ў пункце А. Паўтараем дослед яшчэ 4 разы. Вылічыце сярэдняе значэнне прамежку часу. Вылічыце абсалютную выпадковую хібнасць прамежку часу пры кожным вымярэнні. Вылічыце сярэдняе значэнне выпадковай хібнасці прамежку часу пры 5 вымярэннях. Вызначце максімальнае значэнне выпадковай хібнасці прамежку часу. Вылічыце значэнне абсалютнай сістэматычнай хібнасці прамежку часу. Гранічную абсалютную хібнасць секундамера вызначце па табліцы. Дадатак 1. Абсалютную хібнасць адліку секундамера вызначце, выкарыстоўваючы ўказанне пад табліцай. Вылічыце значэнне абсалютнай хібнасці прамых вымярэнняў прамежку часу. Вылічыце значэнне адноснай хібнасці прамых вымярэнняў прамежку часу. Запішыце канчатковы вынік вымярэнняў прамежку часу ў інтэрвальнай форме. Чаму нельга абсалютна дакладна вымераць прыборам фізічную велічыню? Ці будзе аднолькавай адносная хібнасць вымярэння прамежку часу, калі нітку з шарыкам адхіліць на вугал 30 градусаў і на вугал 45 градусаў? Чаму? Калі пры 3 і больш паўторных вымярэннях дадзеным прыборам атрыманы аднолькавыя значэнні фізічнай велічыні, то чаму роўныя абсалютная выпадковая і сістэматычная хібнасці? Адносная хібнасць.